Річки края млина расцвіла каліна. Там дзяўчына ваду брала, сама чарнабрыва. Там дзяўчына ваду брала, сама чарнабрыва. Я набрала, брала, набірала. Адна дочка ў маці была, і таго разнала. Адна дочка ў маці была, і таго разнала. Добры дзень, Адэля. Добры дзень, суседачкі даражэнькія. Благаславі, маці, Ганулі, вянок завіваць. Благаслаўляю. Першым разам. Благаславі, маці, вянок завіваць. Благаслаўляю. Другім разам. Благаславі, маці, вянок завіваць. Благаслаўляю. Трэцім разам. Благаславі, маці, вянок завіваць. Благаслаўляю. Праходзьце, суседачкі, праходзьце, даражэнькія, сядайце. Я вось тут і стул А тут прыгатавала. Жанчыны, сёння ж мы не проста прыйшлі да Адэлі. Мы прыйшлі, каб завіць вянок яе дочцы Ганулі, каб яе косы расчасаць, песень тут ёй свадзебных праспяваць. Ну, а пока мы будем з вами вянок плесці, будем пра жыццё гаварыць, прыказкі, прымаўкі, свае жыццёвыя прыгоды ўспамінаць, да песні спяваць. Давайце, дзяўчаткі, пляціце вяночак для Ганулькі. Да прыгаварвайце, каб тут быў ён вяночак, ды дабро ёй даў, жыццё харошае, а мы прыказкі пагаворым. Хто якія ведае, паўспамінаем. Ой, некалі ў нашай вёсцы казалі так: замуж выйсці трэба знаць. Позна легчы, рана ўстаць. А я кажу, як прыйдзе п'яны мужык, каб не свярбеў жонцы язык. І мужыкоў трэба паважаць толькі за тое, што ён ахвяраваўся самым дарагім, гэта свабодай. О, я таксама пра гэта чытала, што першы чалавек у хаце — гэта мужык. Поэтому, як бы ни было, замуж дзяўчатам трэба ісці. Правильно? Але як хочаце, дзяўчата, я вам скажу. Мужыку праўду не кажы, лепей калінка пакажы. Ось, маладзец. За харошым мужыком трасе баба кумпяком, ах, за якім брыдам будзе баба грыбам. За харошым мужыком жонка пануе, а за дрэнным гаруе. А я скажу так: зямлю сонейка грэе, а чалавека любоў, праца. Каханне. Ой, я вам смешну скажу. На гулянках не куляй без меры чарку, бо паднімеш люд на сварку. Было такое. Мы сёння добрую справу робім, а добрая справа людзей збірае. Правда? Так, жанчынкі, бо ўжо пасля вяселля яна, як замужняя жанчына, павінна будзе заплятаць свае валасы ў две касы. Аддаюць сёння нашу Ганулю на гэтай нядзельцы замуж, маладую, недарослую, каб яшчэ пагуляла адзін годзік, але бацькі так вырашылі ўжо. Нясмелая яна ў нас яшчэ, вельмі такая дзяўчынка добрая. Можа, трохі Як бяруць, то няхай ідзе. Як бяруць, няхай ідзе. Дзявоцтва взяла, нідзе Конечно. нема. Добра, дзяўчаты, але калісьці, помніце, у суседняй вёсцы, у вашай вёсцы, вашай, як вянок завівалі, дык песні спявалі. Давайце мы праспяваем. «Дбай, матуля, дбай». Дбай, матуля, дбай, мяне замуж дай, не аддай мяне за быля якога, майго роду жаль. Я в сваём раду, як пчолка в мяду, чарняваму да й бяляваму, як ружа цвіту. Матуля, чуць, куды дзеўкі ідуць, вясёлая тая вуліца, куды яны ідуць. Пакладзём жа гэты вяночак у талерку з жытам. Так яшчэ нашы бабулі рабілі. Так, рабілі. Але гэты вяночак нам патрэбна ж маці паказаць. Аделі, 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 да. да. Давайте Не яе аддаць, пазовём. даражэнькая, а прадаць за добры выкуп. Ой, За выкуп так яшчэ, тым болей. Аделя, напекла пирогов, заходзь уже, мы вяночак звілі. Ой, які прыгожы вяночак, жанчынкі. Даражэнькія вы мае суседачкі, вялікі дзякуй вам, што вы прыйшлі да маёй дачушкі вяночак завіць. Які ж чароўны вяночак, колькі тут кветачак прыгожых, чароўных. Але ж спадабаецца ён, напэўна, маёй дачушцы. Адельца, але звілі мы вяночак табе з бабінку, несі нам налівачку. О, Як не конечно. выкупіш, не аддадзім, а разбяром і прададзім. Так. Будзе ў нас усё. І гарэлачка, і падарункі. Не проста мы прыйшлі. Мы ж працавалі. Да. Песні таксама гэта праца. Налівачку места собрала. Вось гэта хустачка будзе Ой, для вы вас. скорыя, от вы скорыя даже. Дзякую, Аделя, Падарункі дзякую. гатавала. Вось гэту хустачку вы прыміце. Ой, дзякую. Какая хустачка. Какая пригожая. Ой, какие добрые традиции у нашем крае. Падарункі атрымаць. Вось гэта сурвэтачка вышыванка будзе для вас. Якая прыгожая, паглядзіце. Ой, спасибо, Аделечка, спасибо, Аделечка. Цэлы рынок забрала. Вот, Тамара, дякую, Тамара. Вышываначка, вышываначка. Вышывала гэту Панушка сама вышывала, так, сама вышывала. І абмяняліся, Аделя, мы табе вянок, а ты нам падарункі. Нам вельмі нравится. Аделя, але памятай, Аделя, што вянок гэты непросты. Ён тваей Ганульцы шчасце долю прынясе, калі будучая радня за яго добры выкуп дасць. Яшчэ А калі хоча паскупіцца выкуп, яшчэ. будучая радня, то і жыццё ў нашай Ганульцы будзе скупым на радасці. Памятаю, я выходзіла замуж, дык і маёй маці суседкі такі ж наказ давалі. То ты, Аделя, добра і жывеш. Все ж мы ведаем твайго Антося, які ён памяркоўны, добры, сусед такі ў нас, усім дапаможа. Да. Хай бы і тваёй Ганульцы так у жыцці павязло, як такі папаўся мужык, які яе не бацька. Ну так, што Ой, ж бабанькі, скажаш. але з харасватого воды не піць. Дай Бога нашай Ганульцы шчасця ды долі. Правда, што так. Раней цяжка працавалі, Да. але прыгожа песні спявалі, уручную рабілі, а песні любілі. Песні былі змястоўныя, на кожнае свята, на кожную прычыну была свая песня. Ой, выйду я молодая на крутую гору. Ой, стану я, дай погляну, что милый другою. Я думала, молодая, что сокол летая. Гэта ж милый чорнобривый с другою гуляя. Ты ж мне клялась. Другою голубіш. Жанчыны, так можа, пора паклікаць Ганульку? Дзень добры, цёткі. Дзень добры. Дзякуй, што прыйшлі да мяне. Спасибо за вяночак. А ці падабаецца ён табе? Ой, вельмі падабаецца, а кветачкі такія яркія, чароўныя. Дзякуй вам, цётачкі. Так, Ганулька, паглядзі на вяночак, палюбуйся, пакрасуйся ў ём. О, прыгожа. Паглядзі, там дзесьці люстра. Пахадзі, Ганулька. А ты, девочка наша, як прыпевачка. У вяночку пахадзі. А ці добры выкуп маці мая дала? Ой, добры, добры. Ой, якія Не чакалі у нас, так прыгожыя. добра частавалі нас, адарылі добра. А ці падгатавала ты, Адэля, камору для сваёй дачкі? Так, суседачкі, падрыхтавала я камору. Маці хросная, бяры маю дачушку. Пойдем, Ганулька, Бо ў народзе кажуць, як пойдем. гадуеш дзяўчыну, гатуй пярыну. Усё трэба падрыхтаваць. Ну, відаць, што яны не спалі, вышывалі, ткалі. Каморачка звенела, камора, каморачка звенела, дзе бялява дзеўчына, дзе бялява дзеўчына, дзе бялява дзеўчына сядзела і русую косаньку часала, і русую косаньку часала, вялікую думаньку, вялікую думаньку думала. Ойчанька, ойчанька, не аддай мяне. Ойчанька, ойчанька, не аддай мяне. Перабуду зімачку, перабуду зімачку, перабуду зімачку я ў цябе. Вось табе прыгожы чапец. Ой, Ганулька, якая ж ты прыгожая. Не Не падабаецца? Але ж так павінна быць. Павінна быць так. А гэта спадабаецца, Ганулька? Хацела б яшчэ дзяўчынаю пабыць, але трэба вяночак сяброўцы перадаць. Ой, не вяне мой вяночак, прылятай хутчэй, мой галубочак. Зборная суботачка на стале, зялёная рутачка на стале. Ой, які прыгожы вяночак. Дзякуй табе, сябровачка. Можа, і я следам за табой замуж пайду. І нам справа будзе. О, І нам нам справа будзе. будзе вянкі завіваць, песні спяваць. Вельмі добра. Пахілілася белая бяроза да зямлі. Пакланіся, Гануля, і ты ўсёй радні. Роднай маці пакланіся найніжэй. Яна за ўсю радню тваю найбліжэй. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своему порогу поклонилась я. Кланяюсь вам, пороги, где сбивали хлопцы ноги, больше не будут, не будут. Кланяюсь вам, пороги, где сбивали хлопцы ноги, больше не будут, не будут. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своей матулі поклонилась я. Кланяюсь тебе, мати, что будила меня рано, больше не будешь, не будешь. Кланяюсь тебе, мати, что будила меня рано, больше не будешь, не будешь. Прыемна, але маць. Жаль, дачку замуж. А зараз прыміце ад мяне пачастункі. З вяночкам там трэба ўжо. Божа! Давайте танцуем. Так, весело будет. Давайте, жанчынкі даражэнькія. Дзякуй, Ганулька, і за налівачку, дзякуй. Давай, давай. Каб усё добра Пробуйте было, наливочку, усім. пробуйте, суседочки. Ах, нет, смачна, смачна. Солодкая наливочка, каб жыццё твоё такое было. Солодкое, А пироги приемное. якія добрыя. Ой, хоть бы всё было богатым таким. Моцная якая, хай мужик у цябе будзе моцны, як ой, Як дуб. А наливочка солодкая, аж за серце бере. Ах, бярэ. Да. Ну что, вяночак мы с вами завили, прибрали Ганульку, наливочку попили, пироги поели. Дык пора нам уже и вяселле рыхтаваць. Будем помогать Аделе. Будем помогать. Вельмі добра, я вельмі рада. Жанчынкі, добра. Памагайце, хто чым можа. Да. Зачинается у нашай Ганулі вяселле. Бог ёй дае, Бог ёй дае, а вся родня спамагае. Мы ў старонцы не будем, будем табе, Адэля, да, памагаць. Хто чым можа, хто чым можа. Я напеку пирогов з маком. Ну, що весілля хопить їх. А я колбасы нараблю. А я вам трабянку зраблю. А я кумпяк запеку. А я студень звару. А я тільки буду ходити і пробувати. Як ви зробили? Дякую, тетечка. Будем працаваць і песні спяваць. Ну, так. Давайте. Нашим сяє свадьба буде, чи дари дарай. В нашем селе свадьба будет, и дари да, ой-ой-ой, батька сына женить будет, ой-ой-ой. В нашем селе свадьба будет, и дари да, ой-ой-ой, батька сына женить будет, ой-ой-ой. Пытается батька у сына, чи дары дарой. Пытается батька у сына, чи дары да, ой-ой-ой, только что я та девчина, ой-ой-ой. Пытается батька у сына, чи дары да, ой-ой-ой, что коштує та дівчина, ой-ой-ой. Що коштує, треба дати, чи дари дарой. Що коштує, треба дати, чи дари да, ой-ой-ой, господиня буде в хаті, ой-ой-ой. Що коштує, треба дати, чи дари да, ой-ой-ой, господиня буде в хаті, ой-ой-ой. Вяночак завілі, наливочку попили, песенек паспявалі. Вяселле пойдем рыхтаваць. Пойдем, пойдем. І ты, Адэля, рыхтуйся. Да пабачэння. Да пабачэння, жанчынкі, да пабачэння, суседачкі. Готовься і ты, Ганулечка. Мы ж на вяселле зараз к табе туды-сюды Да, дойдем. Подружка. А ты, сяброўка, зборную суботачку гатуй. Каля млина, расцвела калина. Дівчина будувала. Я тела зязюля через сад куючи, заплакали молоді рекрути, да прийоми дощі, заплакали молоді рекрути, да прийоми дощі. Я не заплакали, я не затужили, ай, Божа, Зозуля стала кукаваць. Гэта не зязюля, гэта родна маці. Прыляцела яна да прыёму сына выручаць. Прыляцела яна да прыёму сына выручаць. Ох, вы прыёмшчыкі, вы добрыя людзі, адпусціце вы майго сыночка хоць на адзін гадочак. Адпусціце вы майго сыночка хоць на адзін гадочак. Па багатым сыну ойцец маці плача, а па беднай сіраціне чорны воран крача, а па беднай сіраціне чорны воран крача. А я маю чорныя бровы, да карыя вочы. Што ж ты мяне, мой міленькі, любіць не хочаш? Што ж ты мяне, мой міленькі, любіць не хочаш? А як мне цябе любіць, твае чорныя бровы? Паламаўся той масточак у зялёнай дуброве. Паламаўся той масточак у зялёнай дуброве. Захістаўся, паламаўся, панясло вадою. Не дае мне мая мамка хадзіць з табою. Не дае мне мая мамка хадзіць з табою. Каб я мела такую сілу, як Бога на небе, збудавала б я масточак, казачэ, для цябе. Збудавала б я масточак, казачэ, для цябе. У Парэчча наша з самай вясны. З усіх канцоў людзі едуць усё сюды. Сюды яны едуць не ў футбол гуляць, а каб сабе ягад, грыбоў назбіраць. А як яны збіраюць, вам скажу, дальбог, усё павыдзіралі, усю кастрыцу і мох. Як вы так узяліся ўсё падрад грабсці, 100 гадоў грыбы не будуць з нас расці. Прырода нам скажа, усім да аднаго, унукам і праўнукам пакіньце чаго. Ты, Парэчча наша, Мясціна вясёла, людзі прыязджаюць, каб набыць здароўя. Ты, Парэчча наша, мясціна вясёла, людзі прыязджаюць,